Нешта як коцікі ў сумневах. Пра што б нам сёння перадачу зрабіць? Што тэмы скончыліся? Здуўся наш вядоўца. А мо ты пра ежу можаш? Пра сялёдку, макароны ці лазанью нейкую? Лазанью? А давайте паспрабуем. Ці ведаеце вы гістарычнага персанажа, які пазнаёміў продкаў беларусаў, літоўцаў і палякаў са спаржай, брокалі, укропам, апельсінамі, макаронамі па-італьянску, ды агулам навучыў есці відэльцам? І хто ж гэта ён такі? А гэта не ён, гэта яна. Бона сфорца, гарачая італьянская Страва. Ды якая страва? Гучыць як сапраўды нешта смачнае, такое з пасыпачкай. Бона сфорца, ням-ням. Не, гарачая італьянская князёўна з Мілана, Бона сфорца. Яна была ў нас каралевай і вялікай княгіняй літоўскай. Пра яе ўплыў на нашу гісторыю даследчыкі спрачаюцца да сённяшняга дня. Адныя кажуць, што яна звяла ў магілу ўсю нашу дынастыю егілонаў, а іншыя, што давала шанец на выратаванне будучай Рэчы Паспалітай. Давайте паспрабуем разабрацца разам. Бона сфорца нарадзілася ў 1494 годзе ў сям'і аднаго з магутнейшых італьянскіх радоў сфорцаў, якія на той момант кіравалі ў Мілане. Дзяўчынка з самага дзяцінства была пагружаная з галавой у палітычнай інтрыгі. Яе бацька Джан Галіаца Сфорца быў пазбаўлены ўлады родным дзядзькам. Пасля маці Боны, Ізабелу Арагонскую, разам з усімі дзецьмі выгналі з горада, і яна мусіла з'ехаць у Неапаль. Сама ж Ізабела Арагонская ў пэўны момант здолела дабіцца таго, што за ёй прызналі прыморскі горад Бары і пераехала туды з дзецьмі. Менавіта ў Бары Бона Сфорца і правяла сваё дзяцінства. Ну так, правесці дзяцінства ў Бары гэта не магло не адбіцца на псіхіцы. Боўдзілы, Бары, это ж вельмі прыгожы горад на беразе мора. І, дарэчы, Боні ў Бары, у горадзе Бары, было вельмі добра. Ну, глядзіце, пачатак 16 стагоддзя. Час актыўнага развіцця італьянскіх гарадоў, і эканамічнага, і культурнага. А няго ж, это ж самы пік знакамітага рэнесансу. Мастакі малявалі, скульптары выразалі, будаўнікі будавалі, і Бона ўсё гэта бачыла. На адукацыю і выхаванне дачкі Ізабела грошай не эканоміла. Да двара Ізабелы некалькі разоў прыязджаў сам Леанардо да Вінчы, які калісьці афармляў вяселле маладой Ізабелы і Джана. Малады, пройди-ка, ласка, сюды. Живот утягни. Так, ширинку зашпили. Ну, нормально. Молодая, ох, пригожуня, королева, лебедочка. Так, ласка, туди 2 кроки назад отойди. Во, супер. Так, молодый, а ты зраби руку ось так. Моё ноу-хау я пазней вам раскажу, што да чаго. Застыньце на 7 гадзінаў, я малюю. Дарэчы, існуе версія, што Леанардо да Вінчы ў маладосці меў адносіны з Ізабелай Арагонскай, і сваю знакамітую Монну Лізу ён маляваў якраз з яе. Так што тут не ўсё так проста. Але гэта толькі чуткі, а я так не люблю чутак. Але вернемся да Боны. У 1515 годзе памерла жонка караля польскага і вялікага князя літоўскага Жыгімонта I, Барбара Запальяй. Жыгімонту на той момант было ўжо пад 50 гадоў. Сыноў у яго яшчэ не было, а таму ён хуценька пачаў шукаць сабе новую жонку. Ізабела Арагонская адразу зразумела, што гэта унікальны шанец. У вялікім княстве, канечне, холадна, і мядзведзі па вуліцах ходзяць. Але прыстроіць дачку каралевай адразу 2 вялікіх дзяржаў, такі шанец выпадае нячаста. Угаворваць караля паехаў знакаміты дыпламат Жыгімонт Герберштейн, і ён справіўся. Жыгімонт распавёў каралю пра тое, што Бона Сфорца вельмі прыгожая і адукаваная дзяўчына. Паказаў яму партрэт Боны Сфорцы і маленькую туфельку дзяўчыны. У тыя часы лічылася, што чым меншая туфелька, тым прыгажэйшая дзяўчына.
Дзякуй. А яшчэ нагадаў пра 100 тысяч дукатаў, якія абяцала Ізабела Арагонская таму, хто возьме яе дачку замуж. Ну і нейкі з гэтых аргументаў спрацаваў. Дык што, будзеце браць? Давай. Бона Сфорца прыехала ў Кракаў у красавіку 1518 года, дзе адразу ж адбылося вяселле і каранацыя. Спачатку маладая італьянка, ёй тады было 24 гады, спадабалася польскаму двару. Яна была яркая, вясёлая, добра выхаваная і адукаваная. З Бонай у Кракаў, ну а пасля і ў Вільню, прыехала шмат італьянскіх музыкаў, мастакоў і іншых дзеячоў культуры. А якраз з імі прыехалі апельсіны, брокалі, спаржа, розныя віды салатаў і іншыя экзатычныя стравы, якія паступова пачалі пранікаць у вышэйшыя саслоўі Літвы і Польшчы. Ну, і відэльцы, конечно. А што, раней без відэльцаў елі? Вось дзе бескультуршчына. Ну так, маеш рукі і нож, круціся як хош. Продкі нашыя так елі і нам завяшчалі. Зрэшты, відэльцы першыя таго часу моцна адрозніваліся ад відэльцаў сучасных. Яны мелі толькі 2 зубцы, былі доўгімі і такімі, ну, не дужа ты грэчку паеш. Але мода дыктуе свае правілы. Дзеля моды чым толькі не пачнеш карыстацца. Але захапленне відэльцамі і броккалі хутка прайшло. І раптам аказалася, што малодзенькая Бона Сфорца планамерна замацоўваецца на палітычным полі Польшчы і Вялікага княства. Яна здолела наладзіць вельмі добрыя адносіны са сваім мужам-каралём і актыўна нарошчвала свой уплыў у краіне. Практычная італьянка разумела, што для вялікай палітыкі патрэбныя вялікія грошы. Таму яна планамерна пачала пераводзіць у дзяржаўныя каралеўскія ўладанні вялікія землі ў Польшчы і ў Літве. Спачатку Кобрынскае і Пінскае княства, пасля Вялікую пушчу пад Нарвай, пасля багатыя маёнткі на Падляшшы і ў Літве. Дык адкуль гэтыя землі? Яна іх заваявала ці што? Не-не, у Вялікім княстве літоўскім былі розныя формы ўласнасці. Вось Бона Сфорца акуратненька з іншых формаў уласнасці пераводзіла розныя землі ў кішэню да караля, ну, адпаведна, і ў сваю кішэню. Каб мець яшчэ больш прыбыткаў, Бона Сфорца ініцыявала рэформу, якая пазней атрымала назву «Устава на Валокі». У адпаведнасці з ёй каралеўскія землі ВКЛ былі разбітыя на кавалкі па 21 гектару. Гэта называлася валокі. І сяляне мусілі з кожнай валокі плаціць вызначаны падатак у розным выглядзе. Такое упарадкаванне моцна павялічыла прыбыткі з земляробства ў Вялікім княстве. Але ў першую чаргу для самой Боны Сфорцы і для феадалаў. Сяляне ж аказаліся яшчэ больш прывязаныя да сваіх надзелаў і згубілі шмат свабоду ад гэтай рэформы. Па выніку за Бонай замацавалася слава чалавека, які гатовы на ўсё дзеля дасягнення сваіх мэтаў, нават на забойства. Вялікага розгаласу нарабіла гісторыя смерці нявесткі Боны Сфорцы Барбары Радзівіл. Мы пра гэту гісторыю распавядалі ў адной з нашых папярэдніх перадач. У Боны Сфорцы і Жыгімонта было 5 дзяцей, але ўсе дочкі і толькі адзін сын – Жыгімонт Аўгуст. Бона ўсе свае сілы кінула на адукацыю, выхаванне і забеспячэнне будучыні сына. Перажыўшы ў дзяцінстве ўсе радасці дварцовых інтрыг, яна не хацела, каб такое паўтарылася ў яе новай сям'і. Таму Бона дабілася беспрэцэдэнтнай згоды шляхты на каранацыю 10гадовага Жыгімонта яшчэ пры жывым бацьку, ну каб у яго пасля ніхто ўладу не забраў. Бацька за гэта пазней атрымаў мянушку «Стары». Мы яго па гісторыі так і ведаем – Жыгімонт Стары. Гэта не спадабалася нікому, ні Жыгімонту, ні шляхце, ні прынцу. Ну, але што паробіш, калі жанчына хоча? Ды выслаць яе назад, у Італію з усімі яе макаронамі і нязручнымі відэльцамі. А вот вы паслухайце, што далей было. І вось менавіта гэты любімы сын падклаў матцы вялізную свінню. У 1547 годзе Жыгімонт таемна ажаніўся з Барбарай Радзівіл, вельмі заможнай, але зусім не каралеўскай крыві дзяўчыне з Літвы. Гэта быў удар у спіну. Відэльцам? Не відэльцам, нечым больш сур'ёзным. Бона Сфорца крычала, сварылася, лямантавала, але нічога не магла зрабіць. Ці магла? У 1551 годзе пасля доўгай хваробы памерла каралева Барбара Радзівіл.
Ці была ў гэтым вінавата Бона Сфорцы, невядома. Зрэшты, яно для нас ужо і не так і важна. Важна, што сам кароль Жыгімонт шчыра быў перакананы, што яго любімую Басю забіла менавіта маці Бона Сфорца. Таму ён адаслаў яе ад двара і перарваў з ёй усе адносіны. Адрынутая самым важным для яе чалавекам, родным сынам, Бона яшчэ 7 год пражыла ў Польшчы, але пасля вырашыла вярнуцца на радзіму. Пры гэтым шляхта не адпускала нелюбімую каралеву, пакуль тая не пагадзілася адмовіцца ад усіх маёмасных надзелаў, якімі валодала ў абодвух дзяржавах. Бона пасумнявалася, але ўрэшце пагадзілася толькі наконт нерухомасці, бо разам з ёй у Італію пакаціліся дзесяткі падводаў, гружоных золатам і каштоўнымі прадметамі. Заўсёды адна ж толькі вывозяць. А калі увозяць, то толькі крэдыты. Ну так. Далей гісторыя пачала складвацца крыху дзіўна. Сустрэча з радзімай крыху закружыла галаву старой, але дужа практычнай каралеве, бо у 1556 годзе яна чамусьці дала Габсбургам з гэтых вось грошай Вялікага княства і Польшчы вялізны крэдыт у памеры 420 000 дукатаў. Гэта быў тагачасны бюджэт некалькіх еўрапейскіх княстваў, вялізная сума. У 1557 годзе Бона Сфорца вярнулася ў родны Бары, але літаральна праз паўгады была там атручаная сваім бліжэйшым памочнікам Джавані Папаконда, як лічыцца па загадзе Габсбургаў, якія проста не хацелі аддаваць крэдыт. Так кажа найбольш папулярная версія. Такое вось жыццё і смерць вясёлай, хцівай, нахабнай, злачыннай каралевы Боны Сфорцы, якая памерла так, як жыла. Так ёй і трэба. Ёсць жа справядлівасць. Карма працуе, прынамсі ў гэтым Бары. На самой справе не ўсе гісторыкі згодныя з такой інтэрпрэтацыяй каралевы Боны. Па-першае, каралева зрабіла пэўны ўклад у развіццё культуры ВКЛ. І не толькі тым, што прывезла відэльцы і апельсіны, але і падтрымкай мастакоў, музыкаў і пісьменнікаў. Самы яркі прыклад Мікола Гусоўскі, які прысвяціў свой легендарны твор «Песня пра зубра» якраз каралеве. Сфорца рэфармавала гарады, будавала масты, пракладвала дарогі, засноўвала новыя цэлыя віды бізнесу ў краіне. Яна любіла казаць: «У вас дукаты ляжаць на гасцінцах, трэба толькі нагнуцца, каб іх падабраць. Але ніхто не хоча. Тым лепей для мяне». Пры ўнесенні італьянскіх бізнес-практык, а таксама напорыстасць Сфорцы прывялі да ўзмацнення эканомік Польшчы і Літвы. І ў першую чаргу, што вельмі важна, да ўзмацнення менавіта каралеўскай улады. Нам, беларусам, у першай палове 21 стагоддзя гэта можа падасца дзіўным, а нават і правакатыўным. Але выходзіць так, што у Рэчы Паспалітай 17 і 18 стагоддзя вялікай праблемай было тое, што кароль быў бедны і слабы, а вось алігархі, магнаты, былі дужа заможныя і круцілі гэтым каралём, як хацелі. У выпрабаваннях нашай радзімы, ужо пачынаючы з 16 стагоддзя, вельмі недаставала моцнай цэнтралізаванай улады караля. І Бона Сфорца падрыхтавала для гэтага глебу. Адзінае, што ейны сын Жыгімонт не захацеў гэтым скарыстацца. Нешта я заблытаўся. Дык якая ўлада лепшая, моцная ці слабая? Гэта і ёсць адно з галоўных пытанняў чалавецтва, на кое кожны народ у кожны перыяд часу знаходзіць свой адказ. Але вернемся да Боны. Апроч вось гэтага ўсяго, Бона Сфорца пакінула пасля сябе нямала адзнакаў на тэрыторыі Беларусі. Пружанам, напрыклад, яна дала герб сфорцаў. Прывет, пружаны! Ці ведаеце вы, што намалявана на вашым гербе? Напішыце ў каментарах. У Смалянах распавядаюць легенду пра падземны ход каралевы Боны. У Гародні пры каралеве з'явіўся вадаправод і герб з аленем святога Губерта. У Кобрыне прарыты канал, а ў Рагачове пабудаваны замак. А нам адна жаночына ў Моталі расказвала, што ім каралева Бона прывезла укроп. Ах, якая там бульбачка з укропам! А самагонка! Моталь, я сумую па табе!
Дарэчы, агароды пры хатах, ну вот звычайныя агародзікі пры хатах пралабіравала ў пэўным сэнсе таксама Бона Сфорца. Менавіта ў адпаведнасці з яе рэформай усе гаспадаркі атрымлівалі невялікі надзел зямлі каля дома, які быў вольны ад падаткаў. Ну, для таго, каб вырошчваць там бурачкі, брокалі і розную каляровую капусту. Так што, калі паглядзець на карту Беларусі цяпер, на якую-нибудь вёску, то бачна, што яна распаласаваная на розныя лініі. Это таксама адзнака і памяць пра Бону Сфорцу. Такая вось неадназначная была ў нас каралева. Будзеце ў бары, у горадзе Бары, вас абавязкова павядуць паглядзець на мошчы святога Мікалая Цудатворцы. То не палянуйцеся, падыдзіце і да труны Боны Сфорцы. Яна ляжыць па суседству. Супер, уже пакуем чамаданы. Тимох, то тады чакаем цябе ў бары. Падсумаванне будзе нейкае пафаснае? Ці мы ўжо пабеглі? Ну, давайте, напэўна, так. Інавацыі да нас часам прыходзяць разам з вельмі неадназначнымі асобамі. У змаганні з гэтымі асобамі вельмі важна не згубіць шанец скарыстацца інавацыямі.